Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе апавяданне Ўладзіміра Караткевіча «Каўчэг», выканаўца артыстка Галіна Кухальская. Вясною палескія рэкі пачынаюць цячы назад да вытокаў. Толькі адна Прыпяць з цяжкасцю гоніць да Дняпра талыя воды, заліваючы на дзесяткі кіламетраў палі і лясы. Застаюцца толькі вёскі на выспах ды рэдкія барліны са стагамі сена ці шумлівым вяселлем, часам кірмаш на чаўнах, з'яднаных масткамі, плывучы кірмаш, што павольна набліжаецца да далёкага сяла. Пахнуць добрым малаком каровы, коні баязліва касавуруцца за борт фіялетавым напружана разумным вокам. Ну вас да д'ябла, яшчэ патонеш тут з вамі. Адзін такі кірмаш па палеску стрыманы, жартаўлівы і трохі п'яны спазняўся з прыбыццём у сяло на цэлыя 2 дні. Бяда была ў тым, што па дарозе ў вёсцы разбіты рог старшы загуляў і зманіў з сабою на бераг усіх мужчын, усіх стырнавых. Бабы паспрабавалі былі плысці далей адны, але мужыкі, раззлаваўшыся, дагналі іх і зноў паставілі ўвесь кірмаш 105 чаўноў на прыкол да сыпучай выспы, на якой стаяла вёска. Падумаеш, вельмі ім трэба спяшацца. На Вялікдзень яны, бачыце, у Карпілавічы не паспеюць, а нам і тут добра. Бабы хацелі было пратэставаць, але з чаўноў узнялі такую катавасію, што яны толькі плюнулі: «Няма на вас нячысцікаў управы». А на што ўправа? Можа, на тое, каб вы фарбаванкі свянцілі? Цяпер мужыкі і самі разумелі, што ўчынілі дрэннае, але гонар перашкаджаў ім прызнацца ў гэтым, і таму яны, даволі пахмурныя, налягалі на шасты і вёслы, спяшаліся, хоць усім было зразумела, спазніліся. Усе былі не ў гуморы, мужчыны спахмелы, жанчыны ад крыўды, толькі адной дзяўчыне, а было ёй год 18, усё было хоць бы што. Яна сядзела на носе аднаго з пярэдніх чаўноў і ўсміхалася такой светлай усмешкай, што і сляпы усміхнуўся б ёй у адказ. Празрыстыя славянскія вочы, быццам майскае неба ў ранішнім тумане, тупы носік, румяны рот з мяккімі ямачкамі ў куточках вуснаў. І лепей за ўсё была каса, таўшчынёю з руку, залацістая, як сухі ліст каштана. Хустку дзяўчына скінула і разаслала на каленях, бо сонца ў гэты дзень нечакана прыгрэла, і па вадзе скакалі залатыя іскры, ад якіх моршчыўся нос і хацелася чхаць. З-пад хусткі была відаць клятчастая спадніца, пад ёй другая, белая, і ўсё на гэтым дзяўчаняце ляжала так ладна, і так забаўна жмурыліся ад сонца і леннай млявасці яе вочы, што кожны сказаў бы: «Вось каму жыць добра». А жыць было на самай справе добра. Наперадзе далёкая дарога сярод затопленых лясоў, верхавіны дрэў, што плаваюць у блакітнай смузе, дрымотныя крыкі пеўняў над вадою. Куды было спяшацца? Наперадзе жыццё. Аднаго не хапала, каб падышоў нехта ззаду, вялікі, цёплы, як сон, абняў за плечы і прынік шчакою да скроні. Раней думаць аб гэтым было страшна, і мужа яна ўяўляла сабе не іначай, як чужога хлопца, з якім трэба сядзець на покуці і немаведама чаму цалавацца. А вакол зялёныя шклянкі і чырвоныя твары. Але адышло насланнё, прыгрэлі промні, заказыталі ў носе, захацелася скруціцца ў іх цеплыні, як котка, і каб нехта гладзіў. Вясна ўсё ж прыйшла, першая і апошняя такая, а можа і не апошняя. А дарога па разводдзе, сена, што плыве поруч з вялікімі чаўнамі, вячэрнія песні дапамаглі вясне. І ніхто, нават маці, не разумеў, што здарылася за гэтыя дні дзіва. Узышла на бацькоўскую байду калючым і рэзкім падлеткам, а цяпер плыве дарослая дзяўчына, што ўсё зразумела нейкімі глыбінямі душы, быццам зямля.
Драмала яна пад расталай вадой, была вязкая і спакойная, і раптам, сагрэтая сонцам, стала мяккай, цёплай, разварушыла ў сабе парасткі і толькі таго і чакае, каб прайшоў нехта, са свістам шпурнуў сявенькі васковыя зярняты, і песня жаўрука правітае яго прыход, і цеплыня, і знямога, і крыкі пеўняў: «Прыйдзі, сейбіт!» Нічога такога яна не магла прасказаць. Яна магла толькі ўсміхацца, склаўшы рукі на каленях. Нават маці не зразумела б гэтага. Як поле, якое ўсё аддало, не можа зразумець поле, якое чакае. Яна і не разумела, а толькі бурчала на жаўтавусага мужа, лічыла грошы ў гусцінцы, пераклікалася з суседкамі на другіх чаўнах і, як заўсёды вядзецца ў вельмі занятых жанчын, першай прыкмячала, што трэба і што не трэба. Яна першай заўважыла лёгкі доўблены човен, вельмі вялікі і вёрткі. Човен выслізнуў з гаю, што стаяў па пояс у вадзе, і лёгка стаў даганяць непаваротлівую флатылію. На карме сядзеў чалавек у шэрай ваўчынай шапцы і спрытна арудаваў адным вяслом. «Хто ж гэта такі? Наталька, Наталька, ну, зірні сваімі вачыма!» Дзяўчына павярнулася і з усмешкай, што ўсё яшчэ гуляла на яе вуснах, нездаволена сказала: «Юрка з высілкаў вяслуе». І зноў адвярнулася, таму што гэты Юрка зусім ёй не падабаўся. Увесь нейкі тугі, як спружына, вочы гарэзлівыя, і заўсёды скаромныя жарты на языку, і заўжды на бойку лезе, без дай прычыны, проста так, пабачыць, што дзве кампаніі б'юцца, а бярэ тую, якой аднаго чалавека не хапае, і давай. Ды не гэта ў ім самае дрэннае, вочы ў яго трывогу наводзяць. Няладныя яны, не такія, як у астатніх. Гэтай зімой ён паспрабаваў быў у сенцах абняць яе. Ёй было смешна, у яго дрыжаць рукі, што ён так няроўна дыхае. І ўсё ж яна ўзвілася на дыбкі, як неаб'езджаны конь. Людзі ў хаце чулі толькі, як грымнулі вёдры, і ўпаў каромысел. Калі яна ўвайшла ў хату, дзе сустрэлі яе песні скрыпкі, пералівы гармонікі і ўздыхі бубна, нехта спытаў яе: «Што гэта там упала?» «Юрка вёдры зваліў, п'яны прыцягнуўся», і прыбавіла: «Угаварыла, каб дадому ішоў». Яе твар быў такі непранікнёна спакойны, што ўсе паверылі. І вось цяпер яна злавала, што новы чалавек парушыць гэты сонны, гэты бяздумны і лянівы спакой. А Юрка тым часам стаў на ногі і ўхапіўся за борт бліжэйшай байды, карычневай ад загару рукою. Човен глуха стукнуўся аб байду, яго прывязалі, і тады Юрка нахіліўся і лянівым рыўком ускінуў на плечы двухгадовага сікача, ашчаціненага, брудна-бурага, са злосна шчэрнай мордай. Гуляючы, кінуў яго на байду. «А ну, наваліся, таечкі, разабраць адразу ж, мужикоў накарміць, усё адно да горада сапсавацца можа». Бабы з захапленнем загалёкалі над тушай, а Юрка глядзеў на іх падазрона спакойнымі вачыма. «Нашто ж квахтаць?» — сказаў ён нарэшце. «Добра, каб я прук, а то ж так, недаўна з галавасціку выйшаў». Галавасцікамі ён называў галавастых дзікіх парсюкоў. «Ну, гэта ты не кажы», — сказаў Натальчын бацька. «Добры дзік, бач, іклы ўжо якія. Добра, давайце, бабы. Тады ўжо і мне адваліце смажанага, бо ў мяне ўвесь хлеб скончыўся, паміраю з голаду». Ён нагнуўся ў чаўне, і раптам бабы з віскам кінуліся ў бакі. Над бортам байды з'явілася круглая галава рысі з грэбліва адкрытай пашчай, белазубай і крывава-чырвонай. Вушы на галаве былі шчыльна прыціснуты, вочы прымружаныя. У тую ж хвіліну паказаліся грудзі, моцныя лапы. Рысь, здавалася, упаўзала ў байду. І адразу ж над ёй вырасла галава Юркі. Ён рагатаў. У шэрых вачах хітрыкі, рудаватыя валасы хвалямі падаюць на лоб. «Спужаліся?» — спытаў ён. «Добра, кабеткі, не буду». Ён шпурнуў забітую рысь на дно байды і сам пералез цераз борт. «А это ўжо мне», — сказаў ён, падымаючы звера за карак. «Можа, будзе ў мяне жонка, дык буду класці ёй на ногі, каб са мною не мерзла». «З табою змерзнеш», — іранічна сказаў Натальчын бацька. «Дзень добры, людзі», — голасна сказаў Юрка і потым дадаў выразна: «Дзень добры, Наталечка». Тая не адказала. Ані не збянтэжаны такой акалічнасці, ён палез у човен, дзе сядзела дзяўчына. «Вы разбіраеце», — растлумачыў ён бабам, «а я буду тут».
Не каля мяса быць кацінаму паху. Ох ты, д'ябал, пра нож забыўся. І зноў палез у човен. Наталя краем вока бачыла яго худую, налітую рухомай сілай постаць, шэрыя адчайныя вочы. Юрка ўжо сядзеў на кукішках каля гарадскога хлопца, які другі год швэндаўся па палесе з блакнотам. Хлопец амаль любоўна казаў яму: «Шыцікі цябе ведаюць, што ты за чалавек, такі ўжо беларус тыповы, далей няма куды». Губы Юркі склаліся ў іранічную усмешку. «А што, гэта добра ці дрэнна?» «Па-мойму, не дрэнна, здольны народ». Працягнуў Юрка, выключна здольны народ. Пакінуў хлопца, пералез у човен Наталлі і кінуў перад ёй на лаўку серабрыстую вільготную рыбу. «На вось, Наталечка, нашто мне гэта?» «Кляпец, няхай пакуль што ў вадзе паляжыць, а пад вечар ён абсохне, і мы тады з табою дзіва пабачым». «Ты што думаеш, я так і буду з табою да вечара сядзець? Не з дзедам жа Бяскішкіным табе сядзець, са мною весялей». І зрабіў першыя надрэзы на лапах рысі. Абое маўчалі. У вадзе нараджаліся, скакалі па зыбу і згасалі, каб зноў успыхнуць залацістыя іскрачкі. «Вы куды?» – ціха спытаў ён. «У Карпілавічы», – неахвотна адказала яна, – «ды вось спазняемся». «Ну так», – сказаў Юрка, – «сёння ж Вялікдзень, не даплывяце раней, чым за суткі». Памаўчаў трошкі. «А табе на што?» «Мне не трэба. Гэта старыя бабы так захацелі. Іх тут палова. Шкада, няхай бы пацешыліся на старасці год». «Так», – сказаў Юрка і раптам зажмурыўся, нешта абдумваючы. Праз хвіліну ён паклікаў ужо да сябе дзеда Бяскішкіна і Натальчынага бацьку. «У Карпілавічы не даберацеся, бацькі, спазніліся». «Ну дык што?» – разлаваўся Бяскішкін. «Ты што, таксама мяне гарэліцай папікаць хочаш?» «Позна», – сказаў Юрка, – «ды я і не пра тое. Чаму б вам замест Карпілавіч не падацца ў пагост?» «Сяла няма», – сказаў дзед, – «адна царква на востраве». «Старым бабам гэта і трэба», – сказаў Юрка, – «а вы ў сяло раніцай паспееце». «Не ў тым справа», – сказаў Наталін бацька. «Туды не прыплывеш, каса пясчаная па дарозе». Размова ішла пра паласу выспаў, што цягнуліся паміж пратокай, дзе яны плылі, і пагостам. «Тю-тю, твая коса, бацька», – сказаў Юрка. «Вода верхам ідзе, глыбіні палова сажня, сам сёння мераў». «Байды не пройдуць». «А байды мы на косе пакінем. Самім да пагоста і на чаўнах дабрацца можна, падумайце, мужчыны. Старыя вунь як узрадуюцца». Напамін аб старых вырашыў усё. Наталін бацька тут жа аддаў каманду і сам наваліўся на стырно, заварочваючы стырнавую байду, а з ёю і ўсю нехлямяжную флатылію ўлева. Ударылі па вадзе вёслы, і хутка плынь панесла плывучы кірмаш яшчэ хутчэй, чым дагэтуль. Юрка зноў сядзеў ля ног дзяўчыны, рукі яго спрытна арудавалі ножом. «Ну вось, паглядзіш сёння, як на пагосце даўгагрывыя арудуюць, нічога не скажаш, прыгожа». Яго плячо распораз дакраналася да яе ног. Яна бачыла буры загар на яго шыі, смуглату пад носам і на шчоках. Гэтыя дотыкі, моцныя і лёгкія, чамусьці не турбавалі яе. Ён жа працаваў, а не незнарок. «Можа, і пахрыстосуемся», – сказаў Юрка, узнімаючы вочы. «Са зверам сваім пахрыстосуйся», – спакойна адказала яна. «Ды ён і так мяне сёння пахрыстосаваў». І агаліў руку. Яна ўбачыла 3 падоўжаныя раны на яго перадплеччы. Адразу недзе ў глыбіні пад лыжачкай нарадзілася трывога. «Ты чаго ж ты не сказаў нікому, дурны?» «Нічога, я порахам засыпаў». «Ух ты!» Яна, спяшаючыся, выхапіла з-пад лаўкі свой хатулёк, выцягнула адтуль белую анучку. «Дай сюды». Юрка паклаў ёй на калені тонкую моцную руку. Яна нават не заўважыла гэтага, хіба што цеплыню, якая ішла ад яго рукі праз тканіну. Гэтыя неглыбокія, але доўгія драпіны раптам абудзілі ў яе сэрцы нейкі амаль мацярынскі жаль да гэтага адчайнага хлопца. «Ну вось», – сказала яна, не заўважаючы цяжару яго рукі, – «парадак». «Ясачка ты ў мяне», – сказаў Юрка. «Ясачка? Ды не твая», – сказала яна, таму што зноў з'явілася ў ёй ранейшая млявасць, чаканне чагосьці і дрымота. «Крыўдуеш усё», – ціха сказаў ён, – «а я, як той алень, увосень, нават жывот яму падвяло, так ён кліча. З голаду ў цябе жывот падвяло, хлеб, пэўна, з'еў увесь, паляўнічы». Ад агнёў, раскладзеных на цаглінах, ужо даносіла пахам смажанага мяса.
Правільна, згадзіўся Юрка з ценем крыўды ў голасе. Трэба падсілкавацца. Устаў і пайшоў да агню. Вярнуўся ён адтуль з бацькам Наталі. Абодва прынеслі ежу. У руках у Юркі былі 2 лусты хлеба з заціснутым паміж імі кавалкам смажанай япручыны. Румянае мяса раставала, прасякаючы тлушчам свежы наздраваты хлеб. «На, еш», — сказаў Юрка да Наталі. Стары Даніла сеў поруч з Юркам ля ног дачкі і выцягнуў бікалагу. «Возьмі глыні, сынок». «Заборыстае віно», — сказаў Юрка, адпіўшы глыток. «Як выпіў, так за забор хапайся». І ўзяўся за мяса. Наталька амаль не ела, а глядзела на хлопца. Юрка еў без прагнасці, хоць бачна было, што ён вельмі згаладаўся. У вачах насалода, рукі спрытна падмінаюць хлеб. І раптоўна яна спаймала сябе на нечаканай і цёплай думцы. З гэтым і з адной місы есці прыемна. І засаромілася. Ежу прыкончылі, Даніла пайшоў, Юрка кончыў са скурай, скруціў яе і панёс у свой човен. «І чаго пайшоў?» — падумала яна. «Спакайней на месцы сядзець». І яшчэ падумала. «Нічога, зараз прыйдзе». Потым адразу спахапілася. «Чаго гэта я?» Найшла аб чым шкадаваць. Прыйдзе, не прыйдзе. Ён прыйшоў і зноў сеў ля яе ног, зноў лётаў над плынні пяшчотны і волкі ветрык, гуляў яго валасамі і махрамі яе хусткі. Часам ён сціхаў і зноў вяртаўся слабымі ўздыхамі, і ў такт гэтым уздыхам нараджаліся ў вачах залатыя іскры, мірыяды іскраў. Блакітнае было ўверсе, блакітнае было ўнізе. Юрка прыхіліўся грудзьмі да яе нагі, і яна адчула, як моцна і парухка калоціцца ягонае сэрца, і зноў нешта перашкодзіла ёй адштурхнуць яго, не чуць гэтых удараў. Яна толькі врухнулася. «Ты сядзі», — папрасіў ён. Ёй спадабалася, што ён быццам просіць у яе літасці. Здаровы, смелы, а перад ёю такі слабы, што яна можа рабіць з ім, што захоча. Гэта ўсведамленне сваёй раптоўнай улады было небяспечным, але яна не ведала пра гэта. Бадай што гэта было і лепш. Яна адчувала ўдары яго сэрца цэлы дзень. Гэты трывожны і пяшчотны стук паступова перапаўняў цеплынёй яе калені і рукі, а ён адчуваў, як мякка казычуць яго шыю махры клятчастай хусткі. Урэшце яна пацягнула хустку вышэй, але адразу ёй стала шкада гэтых махроў, што сталі варушыцца дарэмна, і яна зноў апусціла хустку ніжэй. Ён усміхнуўся, зноў адчуўшы ласкавы дотык. Чаўны плылі і плылі ў блакітным і залатым. Гэта лазурнае толькі часам перарывалася празрыстай сцяной затопленага лесу і зноў загаралася іскрамі. Сплюшчылі павекі, глыбокая цеплыня перапаўняла цела. Блакітнае і залатое, залатое і блакітнае, без канца, без краю, без мяжы. Зрэдка ён мармытаў пад нос нейкія песні, таксама небывалыя, таксама сонна-трывожныя. Дзень быў бязмежны, і бязмежным было падарожжа. А калі пачаў спускацца лянівы надвячорак, стала яшчэ лепш. Падсохла луска ў вынятах з вады кляпца. Яны глядзелі і чакалі. Раптам у паўзмроку вочы кляпца загарэліся фіялетавым агнём. Гэта было так нечакана, што яна падалася наперад, і грудзі яе дакрануліся да галавы хлопца. Так усё і засталося. А рыба сохнула. Луска на яе спіне стала цёмнай фіялетавай, збягаючы па баках да пяшчотна-сініх адценняў. Здавалася нават, быццам водбліск гэтага слабага ззяння кладзецца на іхнія твары. Яна ўздыхнула і падумала, што гэта ёй, толькі ёй прынёс ён і паказаў гэткае дзіва. А ён раптам амаль прашаптаў: «Высохну вось па табе, як гэты кляпец. А каб ты са мною была, я ад хлеба толькі скарынку гарэлую браў бы, а астатняе табе». «Не трэба, Юрка», — таксама шэптам сказала яна. І на повень лягла ноч, і паходня запалала на носе галаўной байды, і чырванаватае зянне выхватывала з цемры дрыжачыя галіны дрэў з цэрлымі шапкамі пены, што круціліся ў іх, а вакол была вада. Дзяўчына накінула нарэшце хустку, як быццам для таго толькі, каб ён мог грэць пад ёю рукі, абое маўчалі.
Юрка пакінуў яе толькі тады, калі трэба было ставіць на прыкол увесь караван. Града вырасла перад імі цёмнай смугою дрэў. І раптам востры жаль пранізаў яе. Няхай бы бясконца сядзець вось так з ім, адчуваючы цеплыню яго рук. А голас яго ўжо гучаў па ўсіх байдах. «Пятрусь, ты чаго сядзіш? Заводь нос, табе кажу. Спрацаваўся мне, пад носам мух лавіўшы. А ну ўзялі! І куды ты лявей тычкі прэш? А ну яшчэ раз!» Нарэшце караван трывала стаў на водмелі. Людзі пачалі адвязваць чаўны, але як толькі яна паспрабавала прабрацца да бацькавага чаўна, яго рука лягла ёй на далонь. Лёгка сціснула і адразу адпусціла пальцы. «Не трэба, сядай у мой човен. У вас будзе цесна». Яна сказала сабе, што не хоча гэтага, але ногі самі па сабе пераступілі цераз борт у яго човен. Юрка марудзіў, адвязваючы канец, апошнім сеў у чысці човен дзед Бескішкін. І толькі потым, калі астатнія чаўны аддзяліліся сажняў на 40, пачала цурчаць вада за кармою іх чаўна. Ноч адразу ахапіла іх, пагладзіла хладнаватай лапаю твары, заміргала ў вочы касматымі зоркамі. Выразная па вадзе размова далятала ад чаўноў, а гэтыя двое маўчалі, і калені іх не сутыкаліся. Яна адчувала, як ад кожнага руху вясла мерна скарачаюцца мускулы яго ног. «Не паварочвайся», — шэптам сказаў ён. «Пацярпі трошкі. Я табе сам скажу, калі трэба. Абагнём гай». «Да я і не хачу паварочвацца». Ён быў вельмі ціхі і чамусьці толькі адзін раз кінуў на хвіліну вясло і паклаў ёй руку на плячо. Якраз у гэтую хвіліну на ваду, масліста-чорную, густую, на дрэвы, на іх незгублены човен упаў першы ўдар звана. Яна здрыганулася, і ён адчуў гэта дрыжанне. Ёй здалося, што на яго твары слізгоча нейкі дзіўны ружаваты водбліск. Гэты водбліск ліваўся святлом, гусцеў, і нарэшце ўвесь яго твар з глыбокімі ценямі ў вачніцах і таму асабліва дарагі і страшны абліўся глыбокім трапяткім барвянцом. «Глядзі», — сказаў ён. Яна лягла на бок на сена і ўбачыла астравок, што ўзнімаўся з вады. Трохі ў баку быў другі астравок, большы. На ім бялелі ствалы голых бяроз. Гэта былі клады. А на маленькім астраўку ўздымалася да неба нешта як шацёр, белае, азоранае агнямі. Менавіта адтуль даляталі ўдары звана, а потым спевы. Востраўня густа абляпілі чаўны. Гарэлі паходні, гарэла смаллё на невялічкіх плытах. Залаты водбліск клаўся на цяжкую, як ртуць, чорную ваду. Юрка ўстаў і стаяў на карме, абапіраючыся на вясло. Ёй ужо не хацелася глядзець на маўклівы рэдкі натоўп, на агні на вадзе, толькі на яго. Худы з вузкімі клубамі ён высіўся над ёю, медна-чырвоны, як індзеец. Валасы яго сталі зусім бурштынавымі, цені і святло на твары, зменлівы, добры, суровы. Ёй стала страшна, што хутка ўсё скончыцца, і зноў будзе плывучы кірмаш. «Не трэба чакаць канца», — сказала яна. «Лепш дамоў». Ён паслухмяна павярнуў човен і стаў веславаць у цемру. Азоранае ззяннем паходняў, абкружанае шматкаляровымі карагодамі чаўноў, згасала і танула ў водах, адразу за імі імгненная праява. Дрэвы закрылі яе, паглынулі воды і цемра, і адразу стала ясна, што тая праява чужая, што на шмат кіламетраў няма нічога, акрамя воднай роўнядзі, вычварнай вязі плыняў, пены ў вірах, пагружаных у ваду лясоў і цішыні. І па гэтых водах, па залітай вадою зямлі, імчаў толькі адзін іхні човен, іхні каўчэг. Недзе, напэўна, былі іншыя чаўны, але для гэтых дваіх нікога не існавала. Наталя зноў падумала, што зноў давядзецца вярнуцца да снову мінулага дня, што давядзецца расстацца з гэтым чалавекам, які цэлы дзень дакранаўся плячом да яе каленяў. Яна ўзрадавалася і адначасна да дрыжыку ўспужалася, калі ён паклаў у човен вясло, і іх пачало плаўна праносіць
паўз караван, што стаяў на якары. Яна яшчэ знайшла сілы спытаць: «Нашто гэта? Ты хочаш туды? Я давязу?» Яна не адказала яму нічога. Ён пачакаў трошкі і падсеў да яе, абняў за моцныя і тонкія плечы, лёг поруч у сена, што пахла ліпеньскім сонцам, моцна і пяшчотна прытуліў да сябе. Яе скура яшчэ не аддала цеплыні дня, і хлопец, заблытаўшыся пальцамі ў яе валасах, пачаў пакрываць яе твар незлічонымі пацалункамі. Яна адчувала шыі цёплую футру рысі, вуснамі цёплыя вусны хлопца, целам усё яго напружанае гарачае цела. Але яна дрыжала, як ад холоду, яму стала так шкада яе, што ён прыўстаў, выцягнуў з-пад ног тонкае і калючае навобмацак вельмі цёплае пакрывала і старанна накрыў яе, падторкнуўшы краі пад гнуткую спіну. Літасці ў яго хапіла толькі на гэта, таму што ён бачыў у змроку яе твар з вялізнымі вачніцамі, ён ведаў, іншай дарогі няма ні яму, ні ёй. Усё вяло да гэтага: блакіты золата дня, іскры на вадзе, фіялетавае свячэнне рыбы ў паўзмроку і гэтыя плечы, што дрыжалі пад яго рукой. «Юрка, любы, родны мой, не трэба», — казала яна, усё шчыльней прыціскаючыся да яго, і ён ведаў і шкадаваў і не мог злітавацца, таму што ўсё гэта было мана. Каўчэг гнала, злёгку пагойдваючы на хвалях, і зверху глядзелі на яго зоры, якія тысячы разоў бачылі гэта, і ўсё ж не стамляліся зайздросціць зямной цеплыні. На хвіліну яму здалося, што ён памыліўся, што маны няма, і ён адхіліўся. Але яна адчувала яго дыханне, і больш за ўсё на свеце было шкада яго. І яна, нясмела ўзяўшы яго руку, пацалавала павязку на яго перадплеччы, і ўжо нічога не засталося, акрамя дрыготкіх адбіткаў зор у яе вачах. Яны не пачулі, што іх лодка стала, што плынь надзейна пасадзіла яе на схіл кургана, які ўздымаў над вадою сваю макаўку. Ды гэта было між іншым. Галоўным быў дзень, ноч, што наступіла, жорсткія мужчынскія далоні на плячах і кароткія пацалункі. А потым ён заснуў, прыціснуўшыся да яе. «І гэта ўсё?» — спытала ў сябе яна, і сама сабе адказала: «Так, усё. І што яшчэ трэба? Ён са мною, я з ім». І нячутна, баючыся разбудзіць, дакранулася вуснамі да яго рукі. Яны вельмі моцна спалі, калі вада, прыбываючы ўсё вышэй, зняла каўчэг і зноў панесла яго па цячэнню. Мужчына спаў мёртвым сном, жанчына прачнулася толькі на хвіліну і яшчэ шчыльней прынікла да соннага. На верхавіне нейкага дрэва крычалі вароны. «Хіба з такім можна загінуць?» — шапнула яна. І апошнім сонным урыўком думкі падумала: «Дурныя вароны, тут не канец, тут пачатак». Яны спалі, а лодку несла і несла над затопленай зямлёй. Шаноўныя слухачы, прагучала апавяданне Уладзіміра Караткевіча «Каўчэг», выканаўца артыстка Галіна Кухальская.